Добрый день, поважаныя сябры. Дякую вам всім, што прыйшлі. Меня зовут Наталья Радина, я галоўны рэдактор сайта Хартыя 97, і я радая тут разам з вами вітаць у Вільні сапраўдную беларускую гераіню, на шчасце уже былую палізняволеную Паліну Шарэнда-Панасюк. Координаторка грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь» Паліна Шарэнда-Панасюк правяла ў зняволенні больш за 4 гады. 3 разы ёй працягвалі турэмны тэрмін у парушэнні ўсіх законаў. Супраць Паліны ўжывалі страшныя катавання. Здаецца, ні адна жанчына яшчэ не прайшла праз такое пекла, праз якое праходзіла Паліна. Яна правяла ў ШЭЗа і карцарах больш за 250 сотняў. 270. Дакладна 270 сотняў. Это амаль год. Паліна трымала галадоўкі. Супраць яе ўжывалі карную псіхіятрыю. Паліна Шарэнда-Панасюк сёння сведка тых злачынстваў супраць чалавецтва, які здзяйсняе рэжым Лукашенка. І таксама яе вызваленне сведчанне таго, што наша салідарнасць і ціск на рэжым Лукашенка сёння ратуюць чалавечыя жыцці. Паліна, калі ласка, тебе слово. Вялікі ўсім дзякуй. Вялікі дзякуй, што вы прыйшлі, што я проста нарэшце бачу людзей. Бо дагэтуль 4 гады, на жаль, гэта былі проста, можна характарызаваць як нелюдзі. Найперш я хочу падзякаваць вялізны дзякуй усім, хто дапамагаў мне, маёй сям'і гэтыя ўсе годы, хто збіраў перадачы тым жанчынам беларускім, якія збіралі перадачы, вязалі нам цёплыя нейкія рэчы, якія пісалі лісты. Хачу падзякаваць усім журналістам, якія не забываліся на палітвязняў, якія увесь час гэтую тэму трымалі, так бы мовіць, на пульсе. Хочу падзякаваць таксама заходнім дыпламатам, дэпутатам, якія таксама не забываліся, што ёсць Беларусь, што ў Беларусі ёсць палітвязні.